Я думаю, што ў нас вось пік, ці правільней сказаць, дно гэтага крызісу, яно пакуль што не прайшло. Канешне, я думаю, што будуць яшчэ эксцэсы, таму што працягваюцца пратэсты, працягваецца вось гэта палеміка і дыпламатычная барацьба паміж Захадам і Беларусю. Адпаведна, нехта падзе ахвярамі. Магчыма, што і Радыё Свабода, і Еўрапейскае радыё, але на пэўны час, я думаю. Для беларускіх уладаў прыярытэтам, такой аксіёмай з'яўляецца ўнутраная палітыка і ўнутраная стабільнасць. Гэта азначае, што калі пад пытанне будуць ставіцца заходнія дачыненні з Захадам у цэлым, але трэба будзе і важна будзе захаваць унутраную стабільнасць, то, канешне, будзе выбраны там і жорсткі нейкі прэсінг унутры краіны, і вось тое, што зараз адбываецца, нягледзячы на тое, што заходні вектар будзе пакутаваць за гэтага. Але зноў-такі, я думаю, што калі сітуацыя стабілізуецца на нейкім узроўні, то так ці інакш беларуская ўлада будзе задумвацца, як нармалізаваць адносіны з Захадам. Так заўжды было. Калі мы ўзгадаем там і пачатак 2000-х крызісы гэтыя, і 2006, і 2011, усе казалі, што так, это там найглыбейшы крызіс у гісторыі двухбаковых адносінаў, і амбасадары адзываліся, і шведская амбасада, як вы памятаеце, увогуле зачынялася, але потым паступова гэтыя адносіны нармалізоўваліся. Таму я думаю, што тое, што выдае Еўрапейскі Саюз, Злучаныя Штаты, міжнародныя арганізацыі, уважліва чытаецца, адсочваецца, але гэта не азначае, што іх меркаванне будзе ўплываць на сённяшні момант ва ўнутранай палітыцы Беларусі. Гэта не азначае, што Беларусь цалкам закрыла сабе шлях, дзверы, там, фортачкі гэта і далей на захад, таму што гэта натуральнае патрабаванне, гэта натуральны чыннік любой незалежнай дзяржавы, якая апынулася вось у такой сітуацыі паміж двума такімі буйнымі цэнтрамі або двума такімі вялікімі ўплывовымі міжнароднымі гульцамі. Гэта як бы пытанне часу, калі мы пачнем зноў балансаваць. Пры ўмове, канешне, што Беларусь застанецца незалежнай суверэннай дзяржавай. Таму я думаю, што гэтая шчылінка у дзвярах, яна ўсё ж такі засталася, і так ці інакш, але рашэнні прымаюцца, маючы на ўвазе, там, трымаючы ў галаве, што ж там падумаюць буйнейшыя гульцы. І тут я думаю, што еўрапейцы гэта не ў першую чаргу, амерыканцы. Калі узгадаць гісторыю двухбаковых адносінаў, там, пачынаючы з пачатку 2000-х гадоў, то звычайна мы назіралі нейкі такі люфт у пару гадоў. Ось, напрыклад, пасля выбараў 2010 года і ўвядзення санкцый у 2011, недзе толькі ў 2013 годзе пачалі паступова наладжваць каналы камунікацыі, там ездзіць розныя эмісары, размаўляць МЗС і пачалі больш так адкрыта, там прыязджаць нейкія эксперты, пісаць нейкія артыкулы пра тое, што трэба зноў неяк перафарматоўваць адносіны з Беларусю. Таму я думаю, што калі не будзе ніякіх сюрпрызаў знешнепалітычных там і з боку Расіі, і гэтай напружанасці двухбаковай расійска-заходняй, у якой мы так ці інакш таксама будзем уцягнутыя, то недзе вось двухгадовы перыяд, гэта, я думаю, што мінімальны такі перахода ад вось гэта паніжаючага трэка адносінаў да нейкага павышаючага. Магчыма, што на гэта будзе ўплываць вельмі моцна канстытуцыйны працэс, калі сапраўды ён будзе не выключна імітацыйны, калі сапраўды ўлады пойдуць на тое, каб хаця б нейкія групы там, апазіцыйныя, грамадзянскай супольнасці ўцягваць у гэты працэс абмеркавання. Тут трэба асобна разглядаць піар-эфект ад гэтага так званага круглага стала лукашэнкаўскага і доўгатэрміновыя нейкія палітычныя разлікі. Лукашенко, ён славіцца такімі нестандартнымі крокамі час ад часу. Памятаеце, там Баумгертнера арыштаваў неяк, калі яму падалося, што не вельмі той размаўляў адэкватна з беларускімі дзяржслужбоўцамі. Вось так і тут. Ну, калі разглядаць гэта з гледзяшча піар-эфекта вось такого хуткага, то, канешне, гэта згуляла ў мінус. Таму што
Ну, дзе Лукашенка, дзе, грубо кажучы, гэтыя арыштаваныя людзі. Ён прыходзіць да іх у турму, раней ён называў іх там крымінальнікамі, зараз ён прыходзіць да іх, кажа пра нейкі дыалог, адпаведна, ён як бы вось гэту сваю планку ён вельмі моцна заніжае. Ён дэманструе, што так сапраўды ён снізышоў, да, некуды да іх і прапануе сваім былым апанентам, робіць нейкія прапановы, пра якія мы пакуль што не ведаем, але выглядае вось гэта менавіта так. Калі разглядаць з гледзяшча такой доўгатэрміновай палітычнай стратэгіі, калі яна ёсць, канешне, у беларускіх уладаў, то рэформу канстытуцыйную праводзіць усё роўна трэба. Пра яе заяўлялася яшчэ задоўга да выбараў. Ёсць патрэба перанастроіць беларускую палітычную сістэму з тым, каб троху больш, калі будзе адбывацца працэс перахода ад Лукашэнкі да некага іншага, ён у любым разе будзе адбывацца. Хоча гэта сам Лукашенко ці не хоча, каб ён адбываўся больш-менш так паступова, без нейкіх такіх патрасенняў, без там землятрусаў, без нейкіх рэвалюцыяў і так далей. Ну, вось такі, напэўна, для беларускіх уладаў прыклад перад вачыма гэта Казахстан. Каб зрабіць такую рэформу больш-менш, зноў-такі не выклікаўшы пратэсты масавыя, не выклікаўшы яшчэ адну хвалю рэвалюцыі, трэба мець нейкі у грамадстве, не скажу кансэнсус, але хаця б нейкае прыняццё вось гэтай рэформы. То бок, ну, зараз вельмі моцна дэвальваванае гэта слова легітымнасць, але яно тут вельмі дарэчы, так, каб большасць грамадзян успрыняла гэты працэс менавіта як нешта такое сур'ёзнае, што прывядзе да пэўных сур'ёзных зменаў, хай сабе там не заўтра, не паслязаўтра, але праз некалькі год, і краіна захавае сваю стабільнасць падчас вось гэтага перахода. Нічога з ёй страшэннага не адбудзецца. І адпаведна беларускаму кіраўніку цяперашняму трэба неяк запэўніць, па-першае, грамадства, па-другое, нейкім чынам дамагчыся хай не супрацы, але нейкага нейтралітэта, прапанаваць нешта таксама тое, што можа быць успрынята ягонымі апанентамі. Тое, што ягоныя апаненты, прынамсі тыя, якія сядзелі за гэтым сталом у КДБ, яны маюць падтрымку грамадстве пэўную, мы не ведаем дакладна якую, але маюць. Гэта дакладна, адпаведна, Лукашенко як рэальны палітык, скажам так, ён мусіць гэта ўлічваць. І я думаю, што ўсё ж такі вось разлік Лукашэнкі, калі абстрагавацца ад нейкіх там тэорый канспіралагічных, якія могуць таксама мець там нешта пад сабой, там уплыў Масквы, там Пуцін прымусіў нейкім чынам з Бабарыка там паразмаўляцца і так далей, то ў прынцыпе ў стратэгічным ось такім гледзяшчы гэты крок досыць важны. Я не буду ацэньваць, там ён моцны, не моцны, як гэта далей паўплывае, цяжка сказаць, там, што мы зноў-такі не ведаем зместу. Але тое, што гэта досыць рацыянальны крок, я з гэтым пагаджуся. Тут важна вельмі дакладна сабе ўсвядоміць, што не ў гэтым жыцці. Гэтыя змены ўсе робяцца пад, ну, умоўна назовем гэта Пятую Рэспубліку беларускую, ну, калі там улічыць ДБНРы, вось гэтыя там БССРы, Беларусь да Лукашэнкі, Беларусь як аўтарытарная сённяшняя краіна, у якой апрыоры ўсё роўна будзе ўсім кіраваць і ўсе прымаць рашэнні прэзідэнт, прозвішча якому Лукашенка, але ёсць адчуванне, што для краіны трэба падрыхтаваць нейкі падмурак, калі Лукашенка сыдзе там па тых ці іншых абставінах. І гэтая канстытуцыя робіцца менавіта, вот яна пра гэта, пра наступнае жыццё і светлую будучыню. Калі гэтага не падрыхтаваць, то адпаведна пераход вось гэтай ад аўтарытарнай мадэлі да нейкай там гібриднай, квазідэмакратычнай ці там дэмакратычнай, ён можа адбыцца з вялікімі рызыкамі. Зараз, як я бачу, інтэнцыя, прынамсі, як яна была нават да выбараў агучаная, падрыхтаваць краіну да нейкага такого перахода. І вось гаворка менавіта пра гэта. Гарантыі, канешне, ніякай няма, але робіцца падмурак для іншай там Пятай Рэспублікі. Вось у гэтым сэнс. І я б, па-першае, значэнне гэтай канстытуцыі не перабольшваў, бо, канешне, калі яна ўступіць у сілу, гэта не азначае, што адразу на нас там сваліцца дэмакратыя, усе законы будуць выконвацца, усе грамадзяне стануць там свядомымі ў шырокім сэнсе гэтага слова.
і юрыдычна там абазнанымі, палітычна падкаванымі, зменіцца палітычная культура і так далее. Гэтага нічога не будзе. Але ствараецца пэўны падмурак для таго, каб пераход стаў трошку больш такі плаўны. Калі пратэст будзе не зніжаць сваю колькасць, а падвышаць сваю колькасць, гэта будзе моцным аргументам на карысць таго, каб тыя прапановы, якія пратэстоўцы або групы, якіх пратэст падтрымлівае, каб іх прапановы ўлічваліся. І гэта ж так не спрацуе, што вось пратэст, там, не ведаю, умоўна кажучы, з Бабарыкай дамовіліся, Бабарыка кажа, што там больш не трэба выходзіць на вуліцы, мы падключаемся да гэтага працэсу канстытуцыйна, робім ось такія прапановы, далёка не факт, што яны будуць улічаныя. Яны будуць улічаныя толькі ў тым выпадку, калі за палітыкамі, там новай хвалі, новай апазіцыі і так далей, ці там за нейкімі людзьмі, якія будуць высоўваць свае альтэрнатыўныя прапановы, будзе стаяць нейкая сіла. Гэта не абавязкова там 100 000 людзей на вуліцах. Магчыма, за імі мусяць стаяць там нейкія арганізацыі, нейкія плывовыя людзі, бізнес, замежныя актары вельмі моцныя. І вось гэты баланс сіл, калі ён сапраўды будзе хаця б часткова збалансаваны ось тымі людзьмі, якія выказаліся супраць Лукашэнкі падчас выбараў, пасля выбараў, то падвышаецца шанец таго, каб гэтыя прапановы яны улічваліся. Калі сапраўды пратэст гэты здуецца цалкам і новая апазіцыя пераўтворыцца ў старую апазіцыю, то, натуральна, ніякіх чыннікаў, рычагоў, нават калі Еўрапейскі Саюз там кожны дзень будзе прымаць нейкія заявы, ніякага ўплыву гэта на ўнутраную палітыку Беларусі не будзе аказвацца і на працэс канстытуцыйны таксама. Фактычна, вось у выніку ўсяго гэтага выбарчага працэсу і паствыбарчага пратэсту выйграла Расія, яна працягвае выйграваць. Я думаю, што і яна проста чакае, пакуль Беларусь саспее, для таго, каб уплыў гэта яшчэ больш нарасціць. На маю думку, інтарэс Расіі палягае ў чым? Ён не палягае ў нейкім там захопе Беларусі, поўным кантролі, як шмат хто піша. Ён палягае ў тым, каб, па-першае, захаваць Беларусь як стратэгічнага саюзніка Расіі, адсекшы заходні накірунак, каб Беларусь нікуды не магла асабліва, груба кажучы, рыпнуцца, і паступова нарасціць інфраструктурны, такі сістэмны уплыў унутры краіны. Гэта азначае што? Гэта азначае, што у Расіі раней не было ніякіх арганізацыяў, такіх уплывовых, нармальных, на якіх яна магла б аперціся ўнутры Беларусі, каб прасоўваць нейкія свае рашэнні. І канстытуцыйная якраз такі рэформа, і пераразмеркаванне ўладаў, дэцэнтралізацыя ўладаў, яна грае ось якраз на гэты інтарэс Расіі, таму што падчас гэтага пратэста Расія можа вырасціць сабе тут нейкія партыі, арганізацыі, праз якія яна можа ўплываць на там, парламенtsкі працэс у далейшым. Яна гэта будзе рабіць, ёй няма куды спяшацца, таму я не думаю, што зараз Расія будзе прадаўліваць нейкія там інтэграцыйныя такія значныя праекты, нешта там у Беларусі адбіраць, нешта там Беларусі прапаноўваць там здаць суверэнітэт, таму што гэта было б, я думаю, што контрпрадуктыўна у гэтай сітуацыі, калі беларускае грамадства падзеленае, і яно вельмі хутка можа і палітызаванае, яно вельмі хутка можа стаць антырасійскім. Я думаю, што там гэта цалкам разумеюць, таму асабліва каней не гоняць. Але яны пажынаюць зноў-такі вось гэтыя плады, якія былі створаны, падрыхтаваны ў тым ліку праз памылкі беларускай улады, якую яна рабіла даўно. Другі момант важны, мы не ведаем, пра што адбываліся перамовы ў Сочы. Там ходзяць чуткі, што абмяркоўваўся адзіны эмісійны цэнтр, адзіная валюта. Абмяркоўваліся нейкія гарантыі Лукашэнкі, якія ён мусіў даць ці даў Расіі, каб Расія паверыла, што больш ніякай там гульні паміж Захадам і Расіяй не будзе. Там розныя эксперты абмяркоўвалі, там і я ў тым ліку, што гэта магло быць. Магла быць там расійская база,
доўгатэрміновая, якая стварае умовы зноў-такі для нарошчвання расійскай прысутнасці праз там некантралюемую Беларусю узлётна-пасадачную паласу, як это было ў Крыме. Гэта можа быць прызнанне Крыма расійскім, зноў-такі гэта адсекае шмат якія магчымасці на захадзе. Гэта там яшчэ цэлы шэраг нейкіх рэчаў. А калі сапраўды такія гарантыі дадзеныя, яны там выконваюцца, але мы пра іх пакуль што не ведаем, гэта адна сітуацыя. Тады пра суверэнітэт там поўны беларускі казаць уже не выпадае. Адпаведна, вяртаючыся да гэтага пытання нармалізацыі адносінаў з захадам, гэта вельмі моцна ўскладняе гэты працэс. А калі гарантыі пакуль што гэтыя не дадзеныя і бачна, што сітуацыя ў краіне больш-менш стабілізуецца ў параўнанні там з першымі тыднямі пасля выбараў, то тут беларуская ўлада яшчэ можа пабарахтацца, і тады мы зусім іншую сітуацыю бачым. Праз нейкія месяцы Беларусь зноў пачне неяк Расію паступова адціскаць, пусціўшы яе зараз сюды там у інфармацыйным плане, у нейкім палітычным плане, замежна-палітычным плане. Але вось адказа на гэтае пытанне, пра што там дамовіліся, канешне, у мяне няма.